У рамках акцыі вадзіцелям распавялі пра прафілактыку абмаражэння, а галоўнае даведаліся пра гатоўнасць грамадзян да экстрэмальных умоў надвор'я і ці ведаюць яны аб мерах паводзін. У якасці бонуса ўсім удзельнікам прыятныя сюрпрызы и горячая горбата. У меня лопата есть, перчатки армейские с собой, вообще все есть. Шарфик есть, все есть. Тогда молодцы за бдительность, за то, что вы такой молодец. Мы дарим вам все. Спасибо. Змерзнуць можна нават і не пры моцна нізкіх тэмпературах ад -3 до -5. Абавязкова перад выхадам на вуліцу трэба апранаць цёплую верхнюю вопратку, каб была паветра і воданепранікальная. Цёплы абутак, галаўныя ўборы і шырокі шалік у выпадку моцных маразоў, каб была магчымасць прыкрыць твар, апранаць пальчаткі. Па ўсёй Гомельскай вобласці Чырвоным крыжам арганізаваны пункты на базе офісаў падраздзяленняў раёнаў, дзе кожны, хто мае патрэбу, можа атрымаць цёплую вопратку, харчаванне, гарачае піццё.